Первый информационный представляет. В открытом доступе. У нас нет тайн от своего народа. Горячее время для всех. Пернатым друзьям радушную встречу. А подготовка к приему гостей началась еще зимой. Ребята почистили, починили старые домики, сделали новые. На Припяці яшчэ моцны лёд, але вясна ўжо і сюды прыслала свае прыкметы. Судны на зімовым рэйдзе быццам прыслухоўваюцца да веснавых змен. На прыстани Пінск ідзе падрыхтоўка да навігацыі. Калі сыдзе лёд, судны павінны быць падрыхтаваны да далёкіх рэйсаў. Вось чаму не сядзіцца дома, вось чаму цягне да ракі, на якой абуджаецца жыццё. Віцебск. Для горада на заходняй Двіне пачаўся ледаход. День празызне, яршатнік заўзяты, ды не зведае рыбкі той смак. Час бяжыць, гоніць подых вясновы, з рэк сплаўляе на крыгах зіму, ды яшчэ ледзяныя аковы не скрануць на азёрах яму. На апошняй падлётцы павудзіць любата, толькі б вытрымаў лёд. Эх, каб клюнула, нешта марудзіць. Ясныя дзянёчкі, красныя цвяточки. І вось пранёсся гулкі гром, пачаўся весні ледалом. Вясна красна ідзе, і новы мы чуем пульс жыцця, і шлях нам адкрываецца вясновы па рэках, пушчах і палях. Ідзі ж, вясна, з цяплом і ласкай у наш шчаслівы родны край, нясі нам радасці і краскай у садзе нашым расцвітай.